Два юныя жыхары Пухавіцкага района Максім Абакуншык і Максім Манцевіч прывезлі дыплом першай ступені з міжнароднага форуму школьнікаў. Ён прайшоў у Санкт-Петербургу. Удзельнікаў там больш за паўтысячы. Лінгвістычнае даследаванне хлопцаў з Марынай Горкі прыцягнула сваёй незвычайнасцю. Школьнікі ў сваёй рабоце вызначалі розніцу паміж рускімі словамі «конь» і «лошадь». Працавалі яны над гэтай задачай цэлы год. І вось да якіх вынікаў прыйшлі. Мы исследовали гипонимы «конь» и «лошадь» на литературном и языковом уровне. Мы изучали их словообразование, фонетику, фразеологизмы подбирали. Мы пришли к выводу, то, что лошадь она больше предназначена для работы, а конь он участвует в войне, скачки. Мы ездили в конспортивную школу, мы сидели, изучали различные словари.